У нас есть элементы феодализма, есть феодал, который дружинникам своим кормлення раздае там нейкія воласці. Ну тады гэта феадал, сацыялістычная Беларусь, ФСБ скарочана. Маладыя людзі цікаюцца беларушчынай. Ведаеце, беларушчына яна не знішчальная насамрэч. То іх ёсць горы, якія іх абараняюць. І калі што яны могуць туды адступіць. А ў нас дзе нашыя горы, дзе наша мора? У беларускай мове. У Беларусі нясецца дзікае паляванне караля страха, а ён яшчэ хацеў бы, напэўна, каб караля жаха. Паглядзі, як зара разгараецца, колькі ў хмарках залётных агня. І я думаю, вухалера, залацістага яснага дня. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Там рождается Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами я, Зміцер Лукашук, а сёння шукаць і разважаць пра нацыянальную ідэю мы будзем з краязнаўцам, грамадскім дзеячом Алесем Юркойцем. Добрый дзень, спадар Алесь. І вам залацістага яснага дня, шаноўны спадар Зміцер. Спадар Алесь, вы, я гляжу, адмыслова для нашай размовы, для нашай сустрэчы апранулі вышыванку. Так і ёсць. Скарбніца, бачыце, у Менску выпускае добрыя кашулькі. Лён натуральны. Гэта наша ўсё, лён і валошкі, амаль што. І выглядае так добра. А якое значэнне мае для вас вось гэтая, я не ведаю, нацыянальная сімволіка, ці вось гэты арнамент, вось гэтае азначэнне. Вот што для вас азначала на гэтую нашу сустрэчу апрануць менавіта гэтую вопратку? Мяне ў гэтым падтрымалі найперш жоначка моя і дачушка старэйшая. Але насамрэч сэнс глыбокі, таму што лён гэта спрадвечная расліна, якая расла ў нас у Беларусі, а арнамент гэта палёт творчай думкі беларусаў і беларусак нашых. Як памятаеце, пісаў Максім Богданович, «Іччэ забыўшыся рука заміж персідскага ўзору цвяток радзімы Васілька». І самае цікавае, што пасля пярэчылі гісторыкі некаторыя, што ткачыхаў там не было, а толькі ткачы. Але былі і ткачыхі такі. І вы не паверыце, мурынкі былі. Сярод іх я не так давно пацікаюся, і аказваецца, што тады мода была пры шляхецкіх дварах мець вось такую экзотыку, і на карцінах часам мы бачым старасвецкіх, што дзесьці там на другім плане прысутнічае мурынка. Дык вось мурынкі таксама ткалі, і гэта повязь не толькі беларусаў з нашай зямлёй, але бачыце, і тых, хто прыехаў на нашу зямлю, як гістарычны кантэкст паказвае, што вышыванка, і я нават не ведаю, хто яе вышыў. Вы ведаеце, што можа так стацца, што ў скарбніцы сапраўды працуе хтосьці нават не з Беларусі, і гэта круто. Ведаеце, я чаму звярнуў увагу, мне чамусьці, калі я ўбачыў вас, ці вышыванку гэтую на вас, я чамусьці, хоць вышыванка сёння ўжо не такі ўжо нейкі дзівоз для нас, для беларусаў, як было калісьці яшчэ некалькі гадоў таму, я маю на увазе там, скажем, где-нибудь на пачатку 20-го года, там, 19-м, 18-м, і я прыгадаў размову, якая у нас была таксама ў межах этой праграмы з нашым выдатным мысляром, філосафам Валянцінам Акудовічам. І калі мы з ім загаварылі пра нацыянальныя нейкія вось такія адметнасці, як вышыванка, і ён сказаў, а я на сябе вышыванку ніколі не апрану. Гэта быў 19-й год. Я кажу, а чаму? А што такое? Ён говорит, для мяне апрануць вышыванку на сябе, гэта як храм на плечы паставіць. Я так вот не до конца яго зразумеў, ну мелася на ўвазе, што для яго гэта нейкае нешта такое, такая ўжо каштоўнасць, якую, ну, можа быць, на свае грудзі нацягваць не адпавядае, можа быць. А ці трэба так ставіцца? Напэўна, ён трошки пажартаваў. Утылітарнае значэнне гэтая рэч мае, значыцца, яна зробленая для таго, каб яе насіць, і мы павінны яе насіць, гэта нармалёва. Але я разумею спадара Акудовіча ў тым сэнсе, што я часам таксама да рэчаў каштоўных, зробленых рукамі нашых матуляў, бабуляў, з такім піетэтам таксама стаўлюся. Як бачу
даматканы дыван под нагамі, калісьці гэта было нармальна і натуральна, для гэтага быў вытканы, але цяпер ужо кроснаў няма. Я толькі маленькім як быў, памятаю, як моя бабця ткала, я гэта памятаю, як стаялі кросны ў стаўбурах у бацькоўскай хаце, моя матуля скуль выйшла. І мне таксама, ведаеце, цяпер часам хочется гэты дыван з-пад ног узяць і на сцяну павесіць ці на плечы, так як вы сказалі. Таму гэта і так і не адначасова. І таму я думаю, гаспадара Кудовіча гэта і з жартам гучала і сур'ёзна. Але як вы лічыце, наколькі для беларусаў, для нас сёння вось гэтыя нейкія нацыянальныя чыннікі, адметнасці, прыкметы, традыцыі, усё вот гэтая вот старадаўнасць гэтая ўся, як некаторыя кажуць, наколькі яны важныя, наколькі яны ўвогуле звяртаюць на іх увагу і наколькі лічаць, што гэта ім патрэбнае. Яны важныя настолькі, наколькі не пераходзяць у забабоннасць нейкую. Не трэба з гэтага рабіць штучна нейкія забабоны, што, як вы кажаце, вось там, ну, апранаць не буду, павешаю ў хаце. Трэба гэтым карыстацца, трэба гэтым папулярызаваць беларушчыну нашу. І тады гэта сапраўды важна і карысна і патрэбна, таму што гэта візуальны сімвал, у першую чаргу, гэта знак, гэта сігнал, імпульс, які пасылаецца ў мозг чалавека, і ён спрацоўвае. Гэта штосьці роднае сваё, з дзяцінства, натуральнае, блізкае мне, разумееце, пагладзіць хочацца, прытуліць. Ну вы кажаце, гэта з пазіцыі чалавека, для якога гэта блізкае, а ці для каго гэта блізкае? А не істотна, для каго не блізка, ён убачыць падсвядома, ён не спецыяліст, не адмысловец, ён не разумее спачатку гэты арнамент, але пасля ён паедзе ў Расею, убачыць там гжэльскія нейкія матывы ці іншыя суздальскія роспісы, разумееце, і там праз дзясяткі год у яго пераключыцца вось гэты тумблер. Гэта нармальна і натуральна, так і мусіць быць. Вы прыйшлі ў краму, там ляжыць пачак якісьці. Ну на ім можа быць штосьці, ведаеце, там ярослаўскае. А можа быць, вось гэты арнамент беларускі. Вы просто набылі пачак для прадуктаў. Вы не павінны задумвацца, але гэта працуе насамрэч. Сапраўды працуе. Адназначна. Мне такое адчуванне, што шмат для пераважнай большасці беларусаў, можа быць і не толькі беларусаў, гэта ну нейкае такое, а мне ўсё адно. Я гэтым не цікаўлюся там. Першая стадыя падсвядомая, разумееце, яна закладаецца падсвядома. Чалавек абыякава ставіцца. Але пасля ён усё ж такі атрымае нейкую інфармацыю і ў пэўны момант гэта спрацоўвае. Ведаеце, што ў нармальнай нацыянальнай дзяржаве ў любой з нашых суседзяў, любую краіну, якую не вазьмеце з 5 нашых суседзяў, гэта чалавеку матрыца закладаецца з дзяцінства. Штосьці ў хаце заклалі, штосьці ў дзіцячым садочку, пасля ён прыйшоў у школу, перадаецца тое ж самае, штосьці ў войску атрымаў і на мове нацыянальнай там, і каманды падаюцца на мове на сваёй. А ў Беларусі гэта адсутнічае, таму у нас толькі выпадкова. Цяпер ужо можа трошкі больш сістэмна, бо Беларусь мае незалежнасць сваю 30 апошні год. Але раней толькі выпадкова чалавек мог спаткацца з беларушчынай, і таму нават такія знакі яны былі сапраўды важныя. Але 30 гадоў мы ўжо гэта маем. І давайте возьмем перыяд да 20-го года. Ўсё ж таки троху падзелім, ёсць для гэтага падставы, але да 20-го года. Вот глядзіце. Тое ж самае, беларуская літаратура. Накладам выходзяць у добрых пісьменнікаў кніжкі там 17, 18, 19, там 300, 500 асобнікаў і такі вау, вот это наклад. 1000 экземпляраў Горвата і прадаліся, і ўсе стаялі такі, да не можа такога быць. Каб у беларускага пісьменніка у Беларусі на 10 мільёнаў 1000 асобнікаў цэлых купілі. Гэта ж нешта нейкае. Паглядзіце на нашых музыкаў. Здавалася, сусветнага ўзроўню музыкі, такога ж узроўню музыкі ва ўкраіне стадыёны збіраюць. У Беларусі такога ж узроўню, все такое ж. Але добра, калі клуб сабралі. Тое самае тычыцца і ўсіх астатніх вось беларускіх нацыянальных, там творцаў і ўсяго астатняга. Чаму? Вот дзе? Дзе цікавасць? Дзе вот это вот тумблер спрацоўвае? Прычына мне зразумелая, таму што ў нас адсутнічае свая нацыянальная дзяржава, ведаеце? Таму што Беларусь на сённяшні дзень умоўна беларускай можна называць. Краіна наша, а дзяржава, на жаль, не наша. А хто трымае лейцы ў руках, той і кіруе працэсам навучання і асветы.
і гэта ў нас адсутнічае. Нават калі пасіў на беларускую мову вучылі ў школах у савецкі час, то я думаю, вы ведаеце, што Караткевіч Уладзімір выдаваўся сотнямі тысяч экземпляраў. Не тысячы, як у Горват, ці там не сотнямі, як вы сказалі, а сотнямі тысяч. Вялізныя наклады былі, гэта па-першае. Па-другое, я хочу тут прывесці, будзе да месца прыклад чэхаў. Пасля паразы пад Белай гарой каля Прагі чэхі фактычна страцілі дзяржаўнасць сваю, і эліты паступова былі анямечаныя, чэшскія эліты. Што адбылося? Больш за 1,5 стагоддзя размаўлялі на нямецкай мове, і непрымусова іх ніхто не душыў гэта рабіць, але ты не зробіш кар'еру, ты не атрымаеш адукацыю, жыццё твоё не складзецца. І ўсе самі вучылі, самаходзь. А пасля знайшоўся такі чалавек, Йозеф Даброўскі, прабачце, яго прозвішча Йозеф Даброўскі. Ён быў прафесіяналам, заснавальнікам мовазнаўства навуковага, славяназнаўства. І што ён зрабіў? Ён напісаў граматыку чэшскай мовы. Як вы думаеце, на якой мове ён напісаў гэту граматыку? Ну, на нямецкай, відаць. Правильно, на нямецкай мове напісаў граматыку чэшскай мовы. А чаму? Таму што ён сам не верыў, што чэшская мова можа стаць мовай высокага стылю, мовай літаратурнай, што на ёй можна паэзію пісаць, і тым больш навукай займацца. І навуковыя нейкія рэчы можна пісаць па-чэшску. Яго падсмяялі проста. І ён сам так лічыў. Але знайшліся паслядоўнікі, якіх называлі будзіцелі, невялікая кучка людзей, якім гэта стала цікава. І яны сказалі, давайте паспрабуем. Напрыклад, Ян Неруда, вядомы чэшскі паэт і пісьменнік. Ён до 18 год увогуле не ведаў чэшскай мовы. У 18-гадовым узросце ён прыйшоў у гурток чэшскай мовы, такую сабе мову на нова, 19-го пачатку стагоддзя, вывучыў чэшскую мову і стаў класікам. З'явіўся такі чалавек, як Йозеф Юнгман, который напісаў 5-томны слоўнік чэшскай мовы. А дзе ён браў словы для гэтага слоўніка? Ведаеце, яны з сябрамі пачалі гартаць старыя летапісы, рукапісы, старыя кнігі чэшскія і проста гэту лексіку па крупінках збіраць. Быў Гаўлічык такі бароўскі паэт чэшскі. Ён гэты 5-томовы слоўнік насіў з сабою у заплечніку кожны дзень. І людзі з яго дзівіліся, гэта цяпер можна кампутер, ноутбук ці там смартфон маленькі пакласці ў кішэню. А ў тыя часы, ведаеце, яму давялося насіць 5-томны слоўнік з сабою у заплечніку, каб ім актыўна карыстацца і вось чэшскую мову у шырокія масы неяк паспрабаваць папулярызаваць, і каб яна пайшла, зрабіць так, каб яна пайшла ў шырокія масы. І ў іх гэта атрымалася. Даброўскі не верыў у гэта, а Юнгман і ягоныя паслядоўнікі гэта зрабілі. І ведаеце, яшчэ што цікава, быў Вацлаў Ганка, такі паэт у чэхаў. У 26-гадовым узросце ён прыехаў у горад Кёнігхоф. І там нібыта у вежы старога касцёла святога Яна Прадвесніка знайшоў 14 лістоў старадаўніх рукапісаў на старачэшскай мове. І гэта была сенсацыя навуковая. Як пасля аказалася, гэта была падробка, напісаная самім Ганкам. А згубіла яго што? Што паколькі вось гэтыя 14 лістоў усе філолагі за чыстую манету прынялі, і пра гэта пачалі пісаць, у тым ліку і Даброўскі, Йозеф. Ён вырашыў яшчэ трошкі напісаць яшчэ пра радзіцельніцу Пжемыславічаў чэшскіх. Лібаша была такая княжна. Ён напісаў вершы пра яе і паспрабаваў зрабіць так, каб датавалі 9-10 стагоддзям, там адпаведным зялёным атрамантам, на старой паперы гэта ўсё зрабіў. І тут ужо Даброўскі сказаў, што штосьці недобрае. Не можа быць такога ні стыля, ні словаў, і шмат знайшоў неадпаведнасцяў для 9-10 стагоддзя. У выніку яго выкрылі, але пазней намнога. Але ён адпрацаваў у музеі бібліятэкай кіраваў, ён займаў пасаду, ён зрабіў навуковую кар'еру, і сёння, яшчэ, ён чэхаў зрабіў чэхамі. Вы ведаеце, гэтая падробка чэшская, яна зрабіла чэхаў чэхамі, яны на гэтым творы раслі, а сёння ўсе ведаюць, што гэта падробка, але ўсё роўна ў школах вывучаюць толькі ўжо як твор 19 стагоддзя, тым больш, што падробка была высокага класу і высокай якасці. Ось. Так што, калі ласка. Мы, канешне, любім вось якасці прыкладаў разважаць пра чэхаў, якія адрадзілі сваю мову, пра тых же самых габрэяў, але побач з тым у нас ёсць Ірландыя,
Мы можем прыгадаць і сваю ўласную Беларусь. Вот вы сказали про тое, что самая вялікая бяда, что у нас няма нацыянальнай дзяржавы, а яна трэба беларусам, тая нацыянальная дзяржава. Яны супраць яе ў 94-м годзе прагаласавалі найперш, таму што ім сказалі, что будзе по-руску ўсё, і ў Савецкім Саюзе, а не вот в этой вашей Беларусі незалежнай. А ў 20-м годзе, які яны далі адказ тым, хто ў 94-м галасаваў, беларускі народ, які даў адказ. Ведаеце, які даў адказ? Я хадзіў па вуліцах, і я не кажу, што это было масава. Я не кажу. Но вельмі часта я чуў такое ад людзей, якія стаялі пад чырвона-белымі сцягамі, і якіх я пытаўся, што вас сюды прывяло, яны казалі: я супраць Лукашэнкі, но я за Пуціна. Ці я супраць Лукашэнкі, но не прыставайце ка мне са сваім беларускім языком. Давайте тады так. Такім беларусам трэба сапраўды тлумачыць, што такое нацыянальная ідэя і ці важная яна для іх. І калі яны скажуць, што не, ну тады не. Глядзіце, ў 94-м годзе 10 ліпеня я памятаю сябе ў той дзень, я тады ў Вілейскай гімназіі працаваў настаўнікам, і гэта другі тур выбараў адбыўся, і выбралі Лукашэнку. І я памятаю, я не ў пераносным, я ў прамым сэнсе за галаву сябе вось так абхапіў, я не мог паверыць, што такое магло здарыцца, таму што з 6 кандыдатаў я яго ставіў у сваім асабістым рэйтынгу на 6-е месца. Я ўсіх памятаю, хто былі ў той момант кандыдаты. Нават Новікава, гэта чалавек быў інтэлігентны, разумны, который камуністаў Беларусі ўзначальваў, і я яго вышэй ставіў у сваім асабістым рэйтынгу. Але я тады зрабіў для сябе такую выснову. Раз народ выбраў, а першыя выбары былі справядлівыя, ну то трэба чакаць. Трэба чакаць, каб народ даспяваў, і не проста чакаць, а штосьці рабіць. А рабіць гэта што? На культурніцкай ніве, на культурніцкім полі мы мусім працаваць і займацца асветай, а іначай ніяк. І любая нацыянальная ідэя, яна пераплецена абавязкова з дзяржаўнасцю, разумееце? Любы народ, нават які не мае, як курды, сваёй дзяржавы, яны ўсё роўна мараць аб ёй. І таму любая нацыянальная ідэя, яна раней ці пазней прыводзіць да ідэі аб сваёй нацыянальнай дзяржаве. А калі мы хочам сваю нацыянальную дзяржаву, давайте тады разважаць, якім начыннем мы можам гэтую ідэю заправіць. Хочам, каб Пуцін быў кіраўніком у нас, ну так гэта тады Расія. Ёсць людзі так, каму падабаецца. І гэта, ну, напэўна, добра, што розныя ёсць людзі. Я не супраць. Ведаеце, і я так думаў над гэтым і разважаў. І я прыйшоў да такой думкі, што глобальныя, магістральныя толькі дзве нацыянальныя ідэі ёсць у беларусаў. Усё астатняе гэта нейкія варыяцыі першай альбо другой. Па-першае, мы павінны зразумець і даць сабе адказ, кожны чалавек. Я прызнаю, што Бог ёсць? Ага. Бог ёсць. Значыцца, тады я хацеў бы, каб моя дзяржава на такіх падмурках будавалася. Калі чалавек кажа, што для яго Бога няма, ён на іншых падмурках будзе будаваць дзяржаўнасць сваю. Добра. Якую мы дзяржаўнасць сёння будуем? З элементамі сацыялізму штосьці так. Гэта камунізм? Не. Вось я хадзіў у школу, я памятаю, у Варнянах, у маёй школе на першым паверсе хол вялікі быў, дзе мы на лінейках стаялі. І там быў барэльеф Леніна і надпіс «Наша мэта – камунізм». І, ведаеце, я веру ў малодшых класах, таму што, як любы дзіцёнак, раз настаўнікі расказваюць табе, сур'ёзныя людзі, ну, ты верыш гэтаму? Раз у падручніках так і напісана. А пасля ты пачынаеш сам разважаць і крытычна ўспрымаць інфармацыю, якую табе падаюць. І ты пачынаеш сумнявацца, табе кажуць адно, а самі людзі ў гэта не вераць. Я памятаю, як у камсамол, а я ў камсамол свядома выступалі мы. І я памятаю, адзін хлопец з намі выступаў, і ён кажа: «Мне ўсё роўна гэты камсамол». Я кажу: «Чаго ты выступаеш? Кар'еру зрабіць прасцей». Я зразумеў, што ён нейкую выгаду ў гэтым шукае. Ведаеце? І яшчэ быў цікавы выпадак пазнейшыя часы. У мяне ёсць знаёмы ў Менску, у которага сваяк палкоўнікам міліцыі быў у 80-е гады. Яшчэ пры Брэжневе ў далёкія 80-е гады, у пачатку 80-х. І аднойчы яны за сталом сядзелі, выпівалі, вечералі, і вось гэты мой знаёмы кажа: «Ну, Савецкі Саюз ўсё роўна разваліцца, і не можа існаваць такая дзяржава без Бога, і няма будучыні». Той падпалкоўнік, як узвіўся, сказаў: «Што ты такое кажаш? Нас 18 мільёнаў камуністаў, мы як выйдзем усе на вуліцы». І ён так сказаў. І яны перасталі размаўляць на гады, пакуль Савецкі Саюз не разваліўся. А як разваліўся Савецкі Саюз, і зноў загаварыў той падпалкоўнік і кажа: «Ты адкульці ведаў? Ну не мог ты так думаць. Ну, вось вам і адказ». Тая Беларусь, пра якую казаў палкоўнік, ведаеце, гэта Беларусь. Загад ёсць, яны выйдуць. І 20-й год паказаў. Загада няма, яны не выйдуць. Гэта факт для мяне.
І якія гэтыя Беларусі, як іх назваць? Вось гэта камуністычная няма, ну і бальшавіцкая, напэўна, тому што я калісьці, можа, камуністычныя называў, але у мяне быў добры знаёмы Савушкін Алексей Иванович, ён быў сапраўдны камуніст. І калісьці з трыбуны з'езду і Гарбачова, і Жуганова ставіў на месца ў Москве. І гэта быў вельмі шчыры чалавек. І ён мне сказаў: ты мяне, Олесь, абражаеш, калі ты ўсе вось гэтыя бальшавіцкія рэчы на мяне, як на шчырага камуніста, навешваеш. Ну, я яму паабяцаў, кажу, добра, тады, а як мне называць? Кажу, называй гэта бальшавізмам. Кажу, добра, Алексей Иванович, тады я не буду гэта камуністаў і камуністамі называць, і бальшавізмам гэту сістэму. Добра, буду называць бальшавізмам, але я падумаў, што беларуская модель, она трошки іншая. У нас есть элементы феодализма, есть феодал, который дружинникам своим кормлення раздае там нейкія воласці. Ну, тады гэта феодал, сацыялістычная Беларусь, ФСБ скарочена. Атрымліваецца вось такая дзяржава ў іх. Ну, хочаце жыць у гэтай ФСБ дзяржаве? Калі ласка, мне зразумела гэта мадэль. Я жыў у савецкі час, я бачыў, як функцыянавала гэтая мадэль, я разумею, да чаго яна прывядзе. Я выдатна адчуваю, хто прыхільнікамі гэтай мадэлі з'яўляецца. Літаральна з першай там філіжанкі кавы. З чалавекам размаўляеш, ужо бачыш хто. Але ёсць другая Беларусь. Беларусь Янкі Купалы, нават Беларусь Тарашкевіча, который таксама себе камуністам, прабачце, лічыў, але ўсё роўна на адной нагой стаяў дзе? У нацыянальна-дэмакратычным лагеры. І вось гэта другая Беларусь, нацыянальна-дэмакратычная. І трэцяй Беларусі я не ведаю. І альбо чалавек нейкія варыяцыі шукае, альбо ён себе ўзман заводзіць, і ён сам себе хлусіць, што ёсць нейкая трэцяя, і што не-не-не, я не буду. Гэта Беларусь феодал сацыялістычная, ФСБ. Не, яна не прывядзе да расстрэлаў больш, да курапатаў, яна ніколі не прывядзе. Адзін раз прывяла, але другі раз гэтага не здарыцца. Здарыцца, абавязкова здарыцца. І ніяк іначай. Таму што алгарытм такі вось гэтай ФСБ дзяржавы, яна толькі так працуе, яна толькі так можа функцыянаваць і ніяк іначай. А нацыянальна-дэмакратычная Беларусь, яна іншая. Таму што ФСБ дзяржава, яна змагаецца з носьбітамі, а нацыянальна-дэмакратычная Беларусь з ідэямі. Мы можам абмяркоўваць ідэі, мы можам пасадзіць за стол прадстаўнікоў гэтай ФСБ дзяржавы, і мы можам з імі размаўляць, а яны так не зробяць. Таму што ў 20-м годзе паспрабавалі там Васкрэсенскі, Петроўскі, Шпакоўскі і кампанія пасадзіць за стол Вячеслава Барка, ксяндза. І што атрымалася? Ён іх злачынцамі назваў і на фактах гэта паказаў, што яны бандыты і злачынцы. І больш яго запрасілі за стол? Не, адказ будзе які? Крымінальная справа, пасадка альбо фізічнае знішчэнне. Вось гэта адна Беларусь. А ёсць другая Беларусь, якая і з ідэямі змагаецца. І в гэтым розніца кардынальная. Але мы так і не прыйшлі да высновы пра адказу на пытанне, ці патрэбна беларусам хоць нейкім нацыянальная Беларусь. Сапраўды, ведаеце, я прыгадаў, зараз слухаючы вас, таксама дзесьці ў 19-м, можа пачатку 20-м годзе мы размаўлялі, тут гэтыя размовы ёсць вось у гэтай нашай першай кнізе, і я не памятаю дакладна, ці гэта мне расказваў Вінцук Вячорка, ці Сергей Шупа, але мы закранули тэму вось нацыянальнай нашай эліты, умоўна скажем, 60-х, 70-х, 80-х гадоў, вот што былі ўсё ж такі людзі, якія стаялі на такіх пазіцыях, але яны кажуць, але разважаючы пра адраджэнне нацыянальнай культуры, пра развіццё беларускасці ў Беларусі, яны ніколі нават не марылі і не думалі і не ставілі перад сабой мэту дасягнуць незалежнай суверэннай Беларусі. То есть, калі ішло развіццё беларускасці, то ў межах савецкай Беларусі, Савецкага Саюза. Чаму так? Чаму літоўцы марылі пра незалежнасць, украінцы марылі, а беларускія, нават эліты нацыянальныя, не марылі? Таму што ў беларускім менталітэце ёсць такая рыса, ведаеце? Вы думаеце, яны не хацелі яе? Яны хацелі, але нават марыць баяліся. Разумееце, наколькі мы прыбітыя людзі. Але 1000 год мы жылі і выстаялі ад полацкага княства. Глядзіце, першая дзяржава у нас была Турвапінскае полацкае княства. Полацкая вельмі вядомая дзяржава, магутная. На гербе што у Полацка? Карабель. Прычым не рачны карабель. Гэта марскі карабель. А што гэта гаворыць? Гэта гаворыць пра што? Гэта гаворыць пра тое, што геапалітыку ўжо тады нашыя продкі разумелі. І ёсць дзяржавы Хартланду і Рымланду, як пісаў заснавальнік геапалітыкі Маккіндар, мой калега-географ з Оксфорду. Што такое Хартланд? Ён напісаў сваю працу «Геаграфічная вось гісторыі». І гэтая вось праходзіць якраз праз Беларусь. Дзесьці ў нас яна пачынаецца, гэтая геаграфічная вось гісторыі.
паміж Чорным і Балтыйскім морамі і ідзе некуды там за Уральскія горы ва ўсходнюю Сібір. А ёсць Рымланд. Гэта обад, краіны ад ангельскага слова обад. Гэта краіны марскія, которые атуляюць вось гэты Хартланд, унутраную тэрыторыю Еўразіі. І Маккіндер лічыў, хто валодае сусветным востравам, то бок Еўразіяй і Афрыкай, той валодае светом. А ключ да гэтай Еўразіі, да Хартланду, раней лічылася знаходзіцца ў Афганістане, чаму за яго столькі войнаў і было, чаму ангельцы ваявалі калісьці праз Індыю, спрабавалі дайсці, чаму Наполеон праз Расію спрабаваў у Індыю прыйсці, таму што ўсе хацелі заняць вось гэтую стратэгічную пазіцыю важную. А аказалася, што ключ у Беларусі ў нашай да Хартланду ляжыць. Але вяртаючыся да вашага пытання, важна ці не важна беларусам, калі чалавек неадукаваны, для яго што будзе важна? Калі вось гэтая Беларусь феадал-сацыялістычная наратыў свой навязвае, то які ў іх наратыў, якая ідэя? Чарка, скварка, патрыманая інша марка ў лепшым выпадку. Дзе там, прабачце, Беларусь, дзе там ідэі нейкія, што там нацыянальнага ў гэтым, што можа зацікавіць чалавека? Кошт на чарку можа зацікавіць. Скварка ці тоўстая, ці смачная, можа зацікавіць. А нацыянальная дэмакратычная Беларусь зусім іншы наратыў прапановвае. Гэта праз асвету даецца. Таму ваше пытанне, яно і проста і складанае адначасова. Гэта прыходзіць з арганічнай працай. Вось Беларускі інстытут гаспадаркі і культуры ў міжваенны час менавіта гэтым, напрыклад, займаўся. А чэхі, пра якіх я вам сёння тут расказваў, яны таксама і марыць баяліся пра тое, што ў іх атрымаецца. А ў іх атрымалася. Яны не думалі так, што атрымаецца. Але атрымалася. І больш за тое скажу, Йозеф Даброўскі, ён не тое, што не думаў і не марыў, ён не верыў. То бок ён як бы сваімі думкамі ўплываў, каб гэта не атрымалася. А мы сваімі думкамі можам уплываць, каб атрымалася, каб наша ідэя нацыянальна-дэмакратычная перамагла вось гэту ідэю ФСБ дзяржавы. Але тым не менш, глядзіце, колькі існуе беларуская мова, беларуская культура, колькі не ёсць такіх ось наших сваіх нейкіх такіх людзей, якія спрабавалі займацца адукацыяй. Але у чэшскага народа паступова, але гэта знайшло нейкі водгук, яны гэта прынялі, яны самі да гэтага спрычыніліся і далей пачалі развіваць і пашыраць сваю нацыянальную мову. У габрэяў тое ж самае адбылося, а ў беларусаў колькі ім з Багушевіча пачынаючы, там Богдановичам працягваючы, Купалам Коласам, усімі астатнімі нашымі іншымі творчымі людзьмі і нетворчымі людзьмі, якія гэта спрабавалі людзям данесці, прынесці і даць. А што мы па выніку чулі, я да гэтага часу памятаю, як у дзесьці там 17-м ці якім годзе прыблізна так, калі мы у сваёй школе закінулі думку ў класе сярод бацькоў, што а давайте запатрабуем у дырэктара, каб ён перавёў наш клас на беларускую мову, адзін чалавек на клас нас падтрымаў, а ўсе астатнія сказалі: вы что, хотите своим белорусским языком нашим детям мозг сломать? То есть ни английская, ни немецкая, ни нават китайская мова мозг белорусским детям не ломая, а белорусская, як толькі пачынаюць вучыць, тут же расплаўляе ўсё. Ведаеце, як лёгка змяніць сітуацыю. У нас няма нацыянальных элітаў. Дзяржаўныя людзі ці мужы, якія сёння кіруюць у Беларусі, вось этой ФСБ дзяржаве, яны не ёсць нацыянальнымі нашымі мужамі, і яны не мысляць у катэгорыях нацыянальных, і ў гэтым прычына. Вось адзін складнік, які трэба змяніць. І тады ўсё зменіцца вельмі хутка. Нам трэба вырасціць сваю эліту. І я ўпэўнены, што яна ўжо ёсць. Можа нават не вырасціць, а выспеліць і згуртаваць. Я ўпэўнены, што яна ёсць, таму што я бачу, колькі людзей па-беларуску размаўляе маладых на сённяшні дзень. Сапраўды, мы змянілі самае важнае. Ведаеце што? Не тое, што мовай авалодалі ўсе і пачалі на ёй там размаўляць ці запатрабавалі, каб школы ўсюды адчыніліся. Мы важнейшую рэч змянілі, стаўленне да яе. Таму што сапраўды раней з пагардай ставіліся людзі, гэта так. А цяпер стаўленне змянілася, і гэта таксама для мяне факт. Ведаеце, я памятаю, па Убарці плылі мы, які гэта гадоў 15 таму, гэта значыцца, можа, у 10-м годзе прыблізна. Прыплылі у Петрыкаў, у Барчу упадае у Прыпяць, і ў Петрыкаве зайшлі ў краму, і мы па-беларуску размаўлялі. І прадавачка кажа: о,
со столицы приехали. И я так отчемил себе, думаю, ранее сказали б, я, кажется, з вёскі прыехаў. А цяпер, і я думаю, і гэта ў Петрыкаве, гэта не заходняя нейкая Беларусь. Думаю, вось бачыце, як стэрэатыпы мяняюцца. І гэта на нашых вачах адбываецца насамрэч. І ў гэтай звычайнай жанчыны ўжо стэрэатып іншы. Гэта не вёска ўжо, гэта горад. Што ў гэтым дрэннага? Што? А тое, што вёска загаварыла па-расейску. Гэта так. Але мы ж цяпер на мяжы. Глядзіце, жывем на мяжы. Сапраўды, Беларусь можа знікнуць. І таму боженька цярплівы, і народ наш доўгацярплівы. А эліты павінны зразумець, што можа быць гэта астатні шанец. Я памятаю, як у 90-е гады ўжо казалі, што ну що, астатні шанец. Калі не гэтае пакаленне, то канец. Глядзіце, ўжо пасля 90-х праз адно ўжо пакаленне гартуецца, ну калі 25 гадоў умоўна адно пакаленне, то ўжо нават не 90-х гадоў пакалення, а пасля іх у жыццё хутка уступіць. І гэтыя маладыя людзі цікавяцца беларушчынай. Ведаеце, беларушчына, яна незнішчальная насамрэч. Вы не бойцеся за беларушчыну. Трэба толькі думаць над нейкімі простымі рэчамі і думаць над тым, як ворагі спрабуюць не даць нам гэта зрабіць. Тут самае галоўнае, каб беларушчына не стала проста працай. Як мне казалі, расказвалі, і я, в прынцыпе, сам быў сведкам там, калі вот за савецкім часам, вот вы узгадывалі, якімі накладамі выдаваліся беларускія пісьменнікі, а потым аказвалася, што гэтыя беларускія пісьменнікі, якія пішуць па-беларуску і выходзяць там мільённымі накладамі, умоўна, яны-то ў жыцці ў сям'і размаўляюць па-руску, таму што яны сказалі, беларускамоўным пісьменнікам я работаю, а жыву я нармальным чалавекам. А не вот это вот ваше ўсё. Ну, значит, на якую Беларусь працаваў? Не на нацыянальна-дэмакратычную, а на феадал-сацыялістычную. На сваю, на шарка-шкварка. На феадал-сацыялістычную. Вось давайте заўсёды, давайте любы факт прыводзьце, і мы будзем разбіраць, і спрабаваць зразумець. Вось ён да нейкай з гэтых двух беларусяў адносіцца, альбо ў іх трэці шлях нейкі. Я трэцяга шляху не знайшоў. Я не хочу жыць у феадал-сацыялістычнай Беларусі. Я хочу жыць у нармальнай нацыянальна-дэмакратычнай. Што значыцца для мяне нацыянальна-дэмакратычная Беларусь? Гэта не значыцца, што ўсё будзе па-беларуску і ўсіх трэба прымушаць размаўляць на беларускай мове і насіць вышыванкі. Гэта не значыць абсалютна гэтага. Гэта значыцца, што ў такой краіне павінны працаваць законы, права, справядлівасць павінна быць. І калі ў мінулым годзе мяне, напрыклад, зрабілі ператрус у хаце ў 24-м, у кайданках забралі ў міліцыю, і яны не разумелі, якая задача ім пастаўлена, і што ім трэба рабіць. Гэтыя чорныя гермашлемы болтаюцца на галовах, просто відаць страху ў вачах, разумееце? І я кажу, паслухайце, я не разумею, што вы ад мяне хочаце. Калі там штосьці я дзе казаў, так вы скажыце пра што, па-першае. Па-другое, гэта не забаронена Канстытуцыяй. Адгарніце Канстытуцыю, 18-й артыкул гарантуе мне права выказваць сваю думку, а вось вы займаецеся беззаконнем. І адразу зразумела, хто на якім баку, хто да нацыянальна-дэмакратычнай Беларусі адносіцца, хто да феадал-сацыялістычнай. І ў нацыянальна-дэмакратычнай Беларусі будзе працаваць права і рэалізаваць свой творчы патэнцыял зможа кожны. Глядзіце, у Беларусі працуюць сёння літоўскія і польскія школы ці не? Я не пра беларускія кажу, літоўскія і польскія. Вось што такое ФСБ дзяржава. Не беларускія дзяржавы, ніякія не будуць працаваць, акрамя тых, якія зверху загадаюць. Ну, цяпер гэта дэ-факта расійскія, на рускай мове, школы, дэ-факта. Вось. А што такое нацыянальна-дэмакратычная Беларусь? Вось тады чалавек пойдзе ў суд і адстаіць сваё права, і будзе працаваць і на літоўскай мове школа, і на польскай, і на рускай, і я там вам больш скажу, і аўтобус будзе выдзелены, калі адзін дзіцёнак жыве на нейкім там далёкім хутары ці на нейкай там далёкай вуліцы ў вялікім горадзе, яго будуць вазіць у гэтую школу. Вось такая нацыянальна-дэмакратычная Беларусь павінна быць. І гэтая мадэль справядлівая. А тое, што сёння адбываецца ў Беларусі, гэта незаконна, гэта несправядліва і гэта не па-беларуску. Давайте трошечку вернемся да тэмы патрэбы ці не патрэбы для беларусаў нацыянальнай, менавіта нацыянальнай дзяржавы, не дзяржавы з каштоўнасцямі дэмакратычнымі, дзе законнасць, дзе выбары справядлівыя, дзе ўсё вот гэта, а яно ж можа быць і без нацыянальнага складніка, але вот нацыянальнае. Але вот паглядзіце, давайте вот вы, як чалавек, які добра ведае гісторыю, паглядзім у гісторыю. Паўстанне Кастуся Каліноўскага. Наколькі масава беларусы падтрымалі? Колькі беларусы адзін аднаго здавалі альбо царскай ахранкі, альбо іншым, і ці былі там сапраўды такое паўстанне, што ўся краіна ўстала? Ну, большасць. Такое адчуванне, што не было. Давайте прыгадаем 1918 год.
Колькі пайшло ўсё ж таки бараніць Беларускую народную рэспубліку, колькі запісалася людзей. Ну, некаторыя кажуць, праўда, што вінтовак не хапіла, але было столькі ахвочых, што не хапіла вінтовак. А іншыя кажуць, што да не асоба так багата і пашло бараніць сваю краіну беларусаў. Далей, калі працягваць там іншыя паўстанні, нават калі ўзгадваць там 20-й год, які вот так масава ў параўнанні з усімі іншымі, ну, мільёнаў адначасова не было на вуліцы. Чаму? Вы згадалі, напрыклад, часы БНР. Глядзіце, распадалася расійская імперыя, і на румынскім фронце, як вы думаеце, колькі ў беларускіх падраздзяленнях было фактычна ўжо войска сабрана беларускага? Колькі чалавек, як вы думаеце? На адным румынскім толькі фронце, дзе быў такі генерал Пажарскі Канстантин, который пасля ўвайшоў у цэнтральную беларускую раду, у вайсковую ад БНР, і фактычна колькі? Ну, 5,000. 100 тысяч. 100 тысяч. 100 тысяч, Ідзе яны 2000 коней был, а ў іх забралі. Вось краіны Антанты прынялі рашэнне не даваць добро і не далі беларусам. Іх раззброілі, а праз 2 дні іх раззброілі, забралі рыштунак, амуніцыю. Заяц пісаў адпаведныя дакументы ад імя ўраду БНР, каб хаця б захавалася гэта і пасля вось гэтыя 100 тысяч сталі пасновай беларускага войска. Але гэта не адбылося. Па якой прычыне? У сілу і ўнутраных фактараў я не адпрэчваю, што сябе таксама ніколі віну не трэба складаць, але і ў сілу знешніх абставінаў. Беларусь такое месца займае на карце свету, што нам ніколі не было проста і не будзе проста. Але мы ёсць, і гэта факт. І я перад фактам тады заўсёды стаўлю людзей, хто сумняецца, вы тады на карту глядзіце часцей. Як географу мне падабаецца карта, кажу, часцей глядзіце, там ёсць Беларусь. Калі вы хочаце, каб яе не было, ну добра, давайте будзем ФСБ дзяржаву будаваць. Яе не будзе хутка, яна ўвойдзе тады ў склад Расіі, размыецца нацыянальна. А чаму беларуская мова важная? Давайте пра ірландцаў вы сказалі, давайте да ірландцаў сходзім у госці. І зноў жа з пункту гледжання геапалітыкі, што аберагае Ірландыю? Не толькі мова. Яшчэ яны адрозныя, як каталікі, ад англіканскай царквы, англічанаў, з которыми яны варагуюць. Гэта адзін фактор. Калі мы кажам пра веру, моцны, важны фактор. А другі які фактор, найважнейшы, геаграфічны? Мора. У беларусаў ёсць мора? Ёсць адрозная царква? Нацыянальная нейкая, ну, умоўна. Каб там 90% беларусаў ці 99 было. Не. Возьмем швейцарцаў давайте. У іх розныя мовы. Так гістарычна склалася. Яны вось гэта замацавалі. Ёсць закон, які абараняе кожную з гэтых моўных супольнасцяў. Гэта адзін бок. Але яны рознай веры. А другі бок, у іх геаграфічны зноў, што ў іх ёсць? Горы, якія іх абараняюць. І калі што, яны могуць туды адступіць. А ў нас, дзе нашыя горы, дзе наша мора? У беларускай мове. Вось гэты фактор для нас найважнейшы. Адкуль з'явілася БНР пасля БССР? З мовы беларускай. Таму што Яўхім Карскі рабіў экспедыцыі ўлетку некалькі год, аб'ехаў за некалькі год усю Беларусь, атрымаў медаль ад Акадэміі навук расійскай за гэтую працу гіганцкую, выдаў шматтомную працу беларусы і ў 17 годзе прысутнічаў на з'ездзе першым всебеларускім. І ахоўнікам, дарэчы, у яго быў Макар Краўцоў, который напісаў гімн «Мы выйдзем шчыльнымі радамі», які заканчваецца якімі словамі? «Мы народзім жыццё рэспублікі свае». Гэты гімн напісаны больш 100 гадоў таму, і мы народзім яе. І я прыйшоў сюды, я як з вами прывітаўся? Залацістага яснага дня, я вам сказаў, спадар Зміцер. А чаму, ведаеце? Калі я бываю ў Літве, я чую там у крамах, на заправках, кажуць, добрага дня вам, як развітваецца чалавек. Акрамя іншага, акрамя там да пабачэння, яшчэ кажа, добрага дня. У Польшчы кажуць, мілага дня ці мілага дня вам. А я пачаў думаць, так, а мы што беларусы кажам? Чаму мы такія панурыя, чаму мы не усміхаемся? Я і сам такі, я не кажу, што там я себе адасабляю, нейкі не такі. Я ёсць там частка гэтага народа беларускага, і я таксама себе ўсе гэтыя комплексы не здымаю. Але я пачаў думаць, што мы можам, нейкія зычэнні пры развітанні. І я ўзгадаў 4-радкоўя Максіма Богдановича, які Максім напісаў у 15 годзе, ўжо больш 100 годзе таму. Ён напісаў: «Беларусь, твой народ дачакаецца залацістага яснага дня. Паглядзі, як зара разгараецца, колькі ў хмарках залётных агня». І я думаю, вохалера, залацістага яснага дня. Гэта прыйдзі, прывітайся, разыходзішся, жадай залацістага яснага дня. Я нават дзецям на сон цяпер жадаю залацістых ясных сноў. І гэта працуе. Вось проста праверце на якіх-небудзь там людзях незнаёмых. Гэта заўсёды усмешку выклікае. Вось, не я придумаў, Максім Богданович. І для мяне Беларусь, гэта, як у рускіх ёсць
кічеш горад нейкі там, ведаеце, фантастычны. А у нас ёсць вобраз папараць-кветкі, і вось гэта Беларусь, якую Башлыкевіч у вас тут у праграме назваў Беларусь вось-вось краіну, а я называю яе Беларусь залацістага яснага дня, якая сапраўды вось-вось. І як Магданович пісаў, што Беларусь, твой народ дачакаецца залацістага яснага дня, то я кажу, што мы ўжо дачакаліся, стагоддзя прайшло. Яна тут, пад нагамі, мы яе проста яшчэ не бачым. А яна ўжо тут ёсць. Мы ўжо яе, як вы намацваеце ідэю, так я бачу, што мы яе ўжо намацалі, яна ёсць, толькі яшчэ не ўсе бачаць. Не паднялі. Яшчэ так, не паднялі на шчыт, ведаеце, не паказалі ўсім вось гэту Беларусь залацістага яснага дня. Давайте я з залацістага яснага дня вярну нас у нашу шэрую штодзённасць. Шэрую штодзённасць беларускай рэчаіснасці, спрадвечнай прычым. Вось вы, расказваючы пра беларускае войска, якое не здарылася, сказалі, ну вось у іх у зброю забралі. І ведаеце, вось гэтае слово, ці вось гэты пасыл, што нам не далі, у нас забралі, у нас там аднялі. Гэта пастаянна ў беларусаў. У нас аднялі нашу мову. У нас яшчэ там забралі нейкую нашу культуру, у нас нашыя традыцыі, у нас таксама нам нешта не далі. А мы надта моцна супраціўляліся. По-рознаму. Супраціўляліся по-рознаму. Ведаеце, калі пачаць вам герояў слуцкага толькі, которые вы згадвалі, аднаго слуцкага збройнага чына, то ну пальцаў двух рук не хопіць сапраўдных герояў, і мы іх імёны не ведаем, мы не называем імі вуліцы і школы. Супраціўляліся. І супраціўляліся як маглі, і высланых, і забітых немало было людзей. Чаму больш быў пасіўны супраціў? Таму што ён большы шанец на працяг у часы тотальнага вынішчэння беларусаў. Актыўны супраціў прыводзіць да чаго? Да яшчэ большага вынішчэння. Давайте узгадаем невядомую вайну. Так Геннадзь Саганович, гісторык, назваў вайну 1654 года. Пачалася на 1654 годзе. Хтось яе 13-гадовай называе, бо яна 13 год цягнулася до 1667 года. Падчас этой войны один з польскіх гісторыкаў падлічыў, што Беларусь панесла страты, ну там Беларусь і Літва тады, ну але Беларусь найбольшыя страты, каля 52-53% страты. Гэта не толькі забітымі, але і ў палон былі вывезеныя. Гэта вялізныя страты. Пры актыўным супраціве што адбывалася? Большасць гарадоў супраціўлялася. Калі Алексей Михайлович пачаў гэтую вайну, абсалютная большасць гарадоў трымала аблогі. Напрыклад, Стары Быхаў так і не здаўся. Смаленск доўга трымаў аблогу, даўно акружаны, адсечаны ад Вялікага княства. Яны супраціўляліся. Што рабілі з тымі гарадамі, которые захоплівалі? Паказальна вынішалі. Не проста вынішалі, а паказальна. Геннадзь Саганович чаму зацікавіўся гэтай вайной? Таму што ён раскопваў гарады, ён археолог, і падчас навуковых экспедыцый ён бачыў нейкія пласты пажарышча ў 17 стагоддзя, пра якія нідзе ў падручніках, у кнігах не напісана, пра якія ва ўніверсітэце яму не расказвалі. Адкуль гэтыя пажарышча, адкуль гэтыя прабітыя чарапы, адкуль груды гэтых целаў, косці ляжалі, проста скіданыя ў кучу. Вось што адбывалася. Вы кажаце, ніхто не супраціўляўся. Так супраціўляліся і масава супраціўляліся. Гэта супраціўленне настолькі масавым было. Вось тое, што вы кажаце не, то я гэта адышлю да ведаў гістарычных і не толькі. Вось што мы гэта не ведаем, тут я з вами згодны. А што не супраціўляліся, гэта не так. Супраціўляліся і доўга і моцна супраціўляліся. Вельмі. Стары Быхаў стаяў, трымаў аблогу, ён проста не здаваўся, абкружаны ворагамі. Вось, дарэчы, вельмі, мне падаецца, важнае пытанне для таго, каб быў гонар за сваю нацыю. Дарэчы, не ўдакладніў у вас нешта, загаварылі вы мне зубы. А мы склаліся як нацыя? Мы на прадвесні, мы цяпер на маршы, як вы слушна кажаце. Мы складаемся як нацыя. Народ мы стары, але з народам таксама цікавая гісторыя, таму што у нас ёсць два нацыятворчыя народы: русіны і ліцвіны. Ведаеце, з-за чаго адбываецца блытаніна? Таму што хтосьці чапляецца за палітонем, Літва, ну і тады як бы ўсе, у рэтраспекцыі, калі глядзець, усе беларусы гэта ліцвіны. Хтосьці за этнонім чапляецца. І тады кажа, нет, большая частка тэрыторыі Беларусі гэта русіны былі. І там чубы трашчаць, ці ў маім выпадку бароды там трашчаць. І людзі пачынаюць сварыцца, з-за чаго? Гэта не ёсць канструктыўным. Канструктыўна сядаць вось так за круглы стол, як мы з вами селі, і абмяркоўваць. Бо былі ж і русіны, і ліцвіны, бо ясна, што Францыска напісаў Біблія руская, ну гэта праваслаўная, ясна, Біблія, але гэта найперш русінскае насельніцтва чытала.
на русінскай мове ўжо ту праваслаўную рускую біблію, але ж да Менску і Ліцвіны былі, мы ведаем, што мяжа ішла прыблізна па рэчцы Беразіна, гэта якраз на палову Беларусь рассякала. А Ліцвіны ў большасці было, ясна, калісьці гэта этнонім балцкі быў, і гэта калісьці былі балты. Русіны, славяне, і яны суіснавалі вельмі доўгі час, там ад 6 стагоддзя. Пазней ўжо пачала складвацца асобная беларуская мова, і мы пачалі аддзяляцца ад агульнага славянскага масіву. І вось гэтыя два народы, іх было больш, ясна, але я кажу асноўныя два. Нацыятворчыя, в плане сённяшнія беларусы склаліся з гэтых двух народаў, з Літвы і Русі. І мы павінны паміж сабой дамаўляцца, і Беларусь нас аб'яднала вось гэтай назвай, гэтым словам. Хтосьці кажа, гэта нам накінула там царская Расія, назву Беларусь, яна каланізацыйная. Добра? Шановныя, а хрысціяне назва адкуль з'явілася? Вы ведаеце, што яе таксама накінулі ў часы Рымскай імперыі, што гэта абразлівая мянушка была для хрысціянаў. А што хрысціяне зрабілі з гэтага? Яны пачалі з пагардай да гэтага слова ставіць? Не, з любоўю. Яны сказалі, ну так, для вас гэта ганебна, абразліва, а для нас гэта прыгожа, і мы з любоўю хрысціяне. Мы прымаем гэту вашу мянушку, і сёння чалавек нармальна кажа, я хрысціянін. Хтосьці адчувае, што ён сам сябе абражае, не? А яго так хацелі абразіць. Глядзіце, возьмем простае слово гіфт. Што гэта азначае? Не ведаеце? Гіфт. Калі па-ангельску, гэта падарунак. А калі па-нямецку, гэта атрута. Аднолькава гучыць. І пакуль мы не ўклалі сэнс у гэта, яно нейтральнае. Так і слова Беларусь. І не ўкладайце таму вось гэты адмоўны сэнс у слова Беларусь, таму што так, вы робіце пасыл ненавісці, нелюбові да гэтага. А калі вы будзеце пасыл любові, гэта просто слово нейтральнае. Мне падабаецца, ведаеце, як літоўцы нас называюць. Балта, русы. Якби на нашай мове гэта гучыць якби Балтская Русь. І гэта справядліва. Гэта вось якраз Літва і Русь. Балтская Русь. Балтарусы. Я вось так для сябе такую гульню гэтых словаў знаходжу, і Беларусь, і надае нам агромны патэнцыял на будучыню насамрэч. Таму што калі, напрыклад, уявіць, што сёння краіна Літвой пачала называцца, так? Вось з заўтрашняга дня мы пастанову прынялі, Лукашенко падпісаў, що Літва. Што мы ліцвіны, і ў нас Літва. Мы Літва. Што адбываецца? Першае, з нашым найбліжэйшым суседам у Вільні, што будзе не проста гвалт падняты, а там, я не ведаю, жалезная заслона назаўсёды. А суседзямі трэба добра жыць. І для чаго, і за што, я не разумею, з імі сварыцца і біцца, калі наадварот, мне здаецца, што так гэта ж агульнае наша, гэта павінна нас мірыць. Это мы так думаем. Усё, што нас павінна мірыць, вы разумееце, я кажу, ёсць людзі, которые гіфт, гэта для іх падарунак, а для кагосьці атрута. Давайце для нас гэта падарункам будзе, а не атрута. Не ўкладайце такі сэнс. А Русь дае нам якую перспектыву? Мы не ведаем, што будзе ў будучыні. Геапалітыка такая складаная рэч, глядзіце, Новгород вялікі. Магла быць дзяржава еўрапейская з магдыбургскім правам, ганзейскія гарады ўдзельнічалі у гандлі з Новгарадам вялікім. А адбылося тое, што цяпер еўразійская там частка, як бы не еўрапейская, такая філасофія і дактрына працуе ў Расіі. Добра, але некалі можа надаць збой. І тады што, калі мы будзем Літвой, як бы і не надта з такімі суседнічаць, ці там далучацца ў нейкую федэрацыю, а калі гэта Беларусь, то псковскі чалавек скажа, пачакайце, так гэта ж нашыя крывічы, таксама блізкія браты. І з Бранску чалавек, і са Смаленску узгадае, што жылі некалі з намі ў адной дзяржаве. Чаму не? Можа, мы з Літвой ваявалі, з беларусамі, можа, і добра. Не ў назве справа, насамрэч. Назва – гэта важны фактор, але важней разумець, што за гэтай назвай хаваецца. То бок, добра, назовем Літва, а русіны, што будзем з імі рабіць? Што з той часткай насельніцтва? З аднаго боку. А з другого боку, на Беларусі ўжо спрацавала колькі пакаленняў беларусаў. Ад Максіма Богдановича і Янкі Купалы да сённяшніх там Рыжкова, Анатоля Сыса, который не так давно сышоў у лепшы свет, таленавіты паэт быў. Все працавалі на Беларусь, на беларускую мову. Дык іх мы адкінем, скажам, што яны неправільную Беларусь нейкую там Кацярыны Вялікай будавалі. Не будавалі яны ніякой Кацярыны Вялікай дзяржавы, яны сваю Беларусь з любоўю будавалі. Давайте зробім так, як хрысціяне зрабілі. Просто, і я ўвогуле прыхільнік, ведаеце, ёсць барацьба айкідо. Чалавек нікога не б'е, нікога не крыўдзіць, толькі скарыстоўвае энергію, вось тую дурную, адмоўную чалавека, который хоча яго там гвалтам на зямлю заваліць, і ён сам не падае на зямлю, але робіць так, што праз гэты кувырок у іншы бок пераварочвае чалавека. Так і мы можам зрабіць з любым тэрмінам.
Ну гэта вось такі адказ тым хто мне рассказываў что мы мусім адмовіцца ад гэтай прынесенай нацягнутай на нас назвы беларусы і вярнуцца гэта чорная метка і мы не вернем сабе нашу нацыянальную адметнасць пакуль не адмовімся і не вернемся да літвінаў але я пра іншае хацеў спытацца мяне гэта белая метка бо это белая Русь каб чорная Русь была яшчэ можа ну, тут важна толькі азначыць што ў дадзеным выпадку русіны ніякага дачынення да сучаснай Росіі не мае гэта наши людзі як кажа адзін персонаж да там вот хай сабе сваю назву вяртаюць маскавіты маскалі чаму ім не вярнуць ну, але глядзіце вот мне ўсё ж таки вы сказали про герояў якіх у нас вельмі багата а мне такое адчуванне что тое что вот у нас у нашай нацыі у нашага народа так мало самапавагі да сябе з-за того что мы лічым А за што нас паважаць? Вот іншыя народы паглядзіце, ледзь што там, чуб назад, шашку нагала і папёр там галавы рубіць. А беларусы, што яны там, дзе яны там увесь час, чытаем наших класікаў, що там, уткнуўшыся вачыма у зямлю гэтую, у свае гэтыя мокрыя ногі, ці там у лапці, пруць праз вякі, праз стагоддзі сваю крыўду некуды. Не змагаюцца, не ваююць, а некуды пруць сваю крыўду, которая нікому не патрэбная і не цікава, а яны ўсё адно пруць. І думаеш, а героі дзе? Вот калі ўзяць пантэон герояў беларускі, герояў менавіта вот таких, якія, ну вот выйдзі да беларуса спытайся, ну конечно, адразу скажуць, Кастусь Каліноўскі. Троху падумаюць, з нацяжкай, можа быць, узгадаюць яшчэ Касцюшку. Ну і ўсё. Пераважная большасць беларусаў, ну больш нікога з герояў, пачнуць, можа быць, там спрабаваць якіх-небудзь партызану згадваць, адмахнуцца і ўсё. І думаеш, можа быць, з-за таго вот мы такая вот нацыя, якая не можа даказаць і сабе, і тым больш усім астатнім некае права сваё, таму што мы вот как бы не ваяўнічае, не геройскае, нема у нас такого вот пантэона, каб паказаць, глянь, вон бачыш, вон аж туды. І права даказваць не трэба, яго просто ведаць трэба. Ведаць, умець трэба і ўсё. А з чым я згодны, што кінуць плач свой абстаронцы сапраўды трэба, бо нават я заўсёды прыклад прыводжу песню Канстанцыі Буйла. Кинь вечный плач свой абстаронцы. Ну так возьми, кинь, потому что словы, слухайте, якія словы написаныя, кинь вечный плач свой абстаронцы. А мы нават кидаючи, бачите, неяк трошки слязліва, часом гэта робім плач. Кидаем же, все, уже нема. Тому я з вами згодны, ну ёсць такая рыса. Просто про гэта зноў жа трэба казаць і трэба прызнаваць, потому что самы горш, калі чалавек кажа, не, я не такі. Я не такі, я вось... Що, у меня есть свои герои, там еще, ну, есть и цудовно, так расскажи нам про их. И я могу рассказывать, я з любого стагоддзя, там, берите, будем рассказывать. Калі у Полацкае княства идем, для меня таким героем Мсціслав Чарадзей з'яўляецца, Мсціслав Полацкі. Ну, якого вам большего героя трэба? Княства наше увогуле было самастойнае. Вы ведаеце, што ў кіеўскай, так званай Кіеўскай Русі было лесвічнае права. То бок, як старэйшы князь паміраў, хутенька там па старшынству наступны займаў Кіеў, хтосьці ехаў у Чарнігаў, хтосьці пераяслаўлі, пераязджалі. Гэта лесвічнае было права. А полацкія князі не удзельнічалі ў гэтым лесвічным праве. А чаму? А таму што ўжо тады полацкая дзяржава была незалежная і самастойная. І як нам гэтую спрабуюць Кіеўскую Русь навязаць, пра што вы кажаце? Мы не удзельнічалі, нас там не было увогуле. Мы ў вашым лесвічным праве не удзельнічалі. У нас сваё княства было, свая дынастыя была. Рагвалодавічы мы былі. Нават не ад Уладзіміра, хоць ён згвалціў Рагнеду і Ізяслаў ягоным сынам быў. Але паколькі гэта быў такі ганебны факт, і праз гвалт гэта адбылося, мы яго забылі. І мы не будуем, мы не ставім помнікаў, не будуем пантэонаў. У нас свае героі. Наадварот, у нас і ёсць якраз свае героі. Але нам навязвалі ўвесь час чужых герояў, іншых. У Расіі, ва Ўкраіне стаяць вялізныя помнікі Уладзіміру, князю. А ў Беларусі няма такіх помнікаў. Таму што у нас князь Мсціслав, князь Брачыслаў быў. Вось гэта нашыя князі. Вось я б у Браславе паставіў бы конны помнік Брачыславу, бацьку Мсціслава Полацкага. Там на замкавай гары ёсць Станіславу Осціку стэла выдатная.
Вось такія рэчы мяне чапляюць і кранаюць да слёз, як я бываю ў нейкіх мястэчках і гарадах маленькіх Беларусі, як я бачу такія памяткі, которые людзьмі не забытыя. А я ведаю, што Станіслаў Нарбут, ён славутага роду, нашчадак там Тэадора Нарбута, удзельнікаў паўстання. Що гэта ёсць на нашай зямлі. Зямля поўніцца героямі наша. Толькі мы павінны іх ведаць, ведаеце. Ну да, але пакуль маем вучэльню сувораўскую і мурав'ёва-вешальніка помнік каля расійскай амбасады ў цэнтры Мінска. Ад чаго мы пачалі, што дзяржава наша не ёсць беларускай. Як будзе беларуская, все будзе нармальна. Пакуль ФСБ дзяржава, лагічна, што там ФСБ героі. Як будзе нацыянальная дэмакратычная дзяржава, лагічна, што там іншыя героі будуць. І трэцяга шляху няма. Як вы лічыце, наколькі ўсё ж такі ось у гэтым нацыянальным кірунку 20-й год змяніў ці не змяніў беларусаў? Таму што з аднаго боку, безумоўна, мы з такім вялікім задавальненнем, я прыгадываю 20-й год і асабліва дваровыя сустрэчы, якія ладзіліся там у Мінску, я думаю, што не толькі ў Мінску, але з такім задавальненнем беларусы слухали наших гісторыкаў. Немагчыма было выцягнуць іх на запіс праграмы, бо яны кожны вечар былі на сваіх гэтых сустрэчах, дзе беларусы сядзелі і слухали, і такія: о, так мы ж, оказывается, москалям-то маглі падоршай наваляць, а не толькі у лапцях во гэтых выходзілі. Открывалі для сябе і беларускіх музыкаў, і літаратуру, і філасофію. Мацкевич, ничего не понятно, но очень интересно. И все остальное. Але наколькі гэта незваротна. Вот мы калі ў 20-м годзе писали праграмы, мне заўсёды казалі людзі мои, гости, что пасту ў тюбік не заткнеш, что працэсы незваротныя. Але наколькі яны незваротныя? Пасту ў тюбік не заткнеш, гэта так. Але я вам скажу, што зададзенасці няма, ёсць свабода выбару. То бок гэта залежыць ад нас усё. Калі мы будзем хацець імкнуцца і штосьці рабіць, хто нам забараняе ў хаце сваіх дзяцей вучыць па-беларуску? Ведаеце, я пазнаёміўся з Петрухіным, з Сергеем выпадкова, блогер наш беларускі. Ён расказаў мне, што, як ён сам сказаў, што я быў ватнікам. Так, я 2 разы галасаваў за Лукашенку. Але пасля я зразумеў, што не туды мы ідзем. І сына свайго, як ён нарадзіўся, пачаў па-беларуску выхоўваць. Хаця ён быў рускамоўны чалавек, жыў у Бярэсці, да беларускай мовы ніякога дачынення да того моманту не меў. Але калі ён шчыра ставіўся да Беларусі, то раней ці пазней гэта адгукнецца. І сёння сын ягоны, можа быць, гэтага не разумее яшчэ. І можа ён нават ставіцца з пагардай, але ўжо закладзеная бацькам некалі абавязкова спрацуе. Я праз свой досвед гэта ведаю, таму што як я ішоў да Беларусі, мне там кажуць, што гэта штучная мова. Пачакайце, штучная мова, значыцца, неякія нам навязалі, так? А як? Я думаю, я разумны чалавек, думаю, якія рычагі былі? Праз царкву? Не, па-руску. Праз касцёл? Не, па-польску быў заўсёды раней. Не, так. Праз войска? Не, па-беларуску нічога. Праз школу. У 19 стагоддзе, пачатак 20-го не было яшчэ беларускіх школаў. Пачакайце, так, а як яе навязалі? Вось прыдуманая штучная мова, і пра што яе нам навязалі? Пакажыце мне інстытуцыю. А, няма. Так, значыцца, вы хлусіце, гэта ў вас так адбылося. Гэта вы ў сябе навязалі, у вас мова была іншая, а вы ўзялі за аснову там нейкі варыянт, прыдуманы штучна, і праз царкву, праз школу, праз войска вы ў сябе навязалі. А хочаце сказаць, што гэта мы зрабілі. А моя бабця, прабачце, яна пісаць не ўмела. Одна крыжыкі ставіла, нават у пашпарце там 3 крыжыкі стаіць, а другая толькі пад подпіс. Яе ўнучка ўжо навучыла, якая хадзіла ў варнянскую школу распісвацца, а пісаць она не ўмела. І чытаць, малітвы па памяці чытала. Так, а хто ж яе навязаў, маёй бабці? Вось цікавая задачка такая для мяне была. І ведаеце, я ў школу хадзіў беларускамоўную, але там нейкі падтэкст ідэалагічны адсутнічаў. Проста як трава рассець у вёсцы, усе размаўлялі па-беларуску, трава сама рассець, дожджык прайшоў. Таму ў школе для мяне было натуральна. Але я пасля пачаў сутыкацца з людзьмі, якія не ведалі беларускай мовы. А я узгадаў, што мяне зачапіла. І ведаеце, я прыйшоў да думкі, што у чымсьці дзякуючы Адаму Мальдзісу я прыйшоў да беларушчыны. Я памятаю добра 88 год, я пайшоў ужо у апошнім класе, у 10-м вучыўся. І было свята кнігі ў Астраўцы у нас у кінотэатры, Кастрычнік ён тады называўся. І Мальдзіс прывёз з сабой Сергея Панізніка, Юрку Голуба, там такая прадстаўнічая каманда была, кнігаў шмат было. «Восень пасярод вясны» прадавалася, памятаю, кніжка Мальдзіса.
І я думаю, ось такія людзі адукаваныя, прафесор Мальдзіс прывёз нейкіх людзей важных са сталіцы, Юрка Голуб там з Гародні прыехаў, а падчас кніжнай выставы са мной бардаты нейкі дзядзька разгаварыўся, ну я школьнік, і ён па-беларуску так чысцютка размаўляе, кажу, прабачце, а адкуль вы? Ён кажа, я з Вільні. Як з Вільні? Вы беларус з Вільні? Я не беларус, я літоец. Як, кажу, а я доктарам працую, кажа, просто даведаўся, што тут свята кнігі, да Астраўца блізка, ад Вільні я прыехаў. Думаю, нічого сабе, чалавек не беларус, ён вывучыў так добра беларускую мову і чытае кнігі на нашай мове, прыехаў сюды. Вось такія прыклады для мяне былі важныя. І пасля гэта недзе спрацоўвае, разумееце? Тое ж самае скажу вам пра 20-й год. Яно недзе спрацуе, яно можа спаць, як ведаеце, як балота гарыць, пажара не відаць адразу, яно недзе паціху там тлее. Так і у кожнага свой шлях. Не трэба шукаць, што нейкая агульная дарога ва ўсіх, што ўсе прыйдуць нейкім там пад чырвоным серпастым малаткастым сцягам, мы ўжо ведаем, што вялі ў светлае нікуды. І куды вялі, туды і прывялі. Туды мы і прыйшлі, бачыце. А таму не трэба. Трэба натуральна, каб усё развівалася. Трэба даваць штуршок, імпульс, размаўляць, спрабаваць аргументамі давесці. І няхай чалавек сам прыходзіць, і кан сам прыйдзе, яго за вушы не выцягнеш гэтай беларушчыны. Таму што калі толькі даць нам роўныя ўмовы, то гэтая ФСБ дзяржава у дзень лясне. Таму што не выйдзе ім нейкія мільёны абараняць. 20-й год паказаў, што на аўтобусах і на цягніках не змаглі звесці на адзін мітынг. Пра што вы кажаце? Яна не вытрымае канкурэнцыі, со старту проиграе, просто со старту проиграе. Тут нема пра што гаварыць. Но вот толькі вось гэта дзікая энергія караля страха, як я Караткевіч напісаў твор «Дзікае паляванне караля страха», а я кажу, што цяпер па Беларусі нясецца дзікае паляванне караля страха. А ён яшчэ хацеў бы, напэўна, каб караля жаха, быць каралём жаха. Але не дачакаецца. Таму што не баімся мы яго ўжо. Пасля 20-го года на большасць. Таму што і до 20-го шмат хто не баяўся. А пасля 20-го года ён проста камічным стаў. А калі чалавек смешны, то яго нават немаўля не баіцца. Пра не баіцца, ведаеце, лёгка нам гаварыць адсюль з-за мяжы, а вот як людзям там з гэтым усім. Мне лёгка і там было гаварыць. Ведаеце, я бачу, як мяне ў мінулым годзе забралі міліцыянты з хаты, я бачу у іх страх, но мяне страху не было. Мне нават пасля дзеці казалі, тата, чаму ты зімі так себе паводзіў, размаўляў? Я кажу, як? Ну так, кажу, ну не агрэсіўна, я не памятаю, як яны сказалі, ну неяк летні дзёрзка, так, яны сказалі, дзёрзка так размаўляў. Я кажу, не ведаю, ну я іх не баюся, кажу, ну нема ў мяне гэтага гену, можа гэта кепска, ну можа гэта сапраўды для самазахавання, ну павінна быць, і я, можа, трошки нестандартны беларус, але ну прабачце, ну вось я такі, у кожнага свая заганная нейкая рыса ёсць. Але, спадар Алесь, вось вы самі сказалі, прызналі, што мы да гэтага часу, как бы, нацыя будаўнічыя працэсы, фармуючыя працэсы у нас яшчэ адбываюцца. Мы ідзем гэтым шляхам. Слухайце, ну, 18-м, ну, 19-м, ну, крайні выпадак, там, можа, 20-й, пачатак 20-го стагоддзя, усе вакол нас завяршылі гэтыя працэсы. 21-е стагоддзя мы ўсё ніяк не можам разабрацца, ці нацыя мы, ці не нацыя, ці сфармаваліся мы, ці не сфармаваліся, з мовай, што нам рабіць, тутэйшыя мы, ці са знакам якасці, ці мы ўсё ж такі беларусы, і з усім астатнім. Мы нейкія нягеглыя, ці што? Я не разумею, што мы ніяк не можам вызначыцца з нейкімі пытаннямі. І зноў трэба нам у гісторыю зазірнуць, каб даць адказ на гэтае пытанне. Вось чаму гісторыя з'яўляецца навукай, таму што яна дае адказы шмат на якія пытанні. Хто адносіўся да палітычнай нацыі 500 год таму? Хто? Усе людзі, якія жылі, там, напрыклад, у Вялікім княстве літоўскім, ці не ўсе? Хто? Толькі шляхта. Шляхта, ну. Толькі шляхта да палітычнай нацыі, то бок людзі, якія ўдзельнічалі ў палітычным жыцці краіны. Тое самае правіла я экстрапалюю на сённяшні час. І праз гэта даю вам адказ. Хто ўдзельнічае і цікавіцца ў палітычным жыцці, ён ужо адносіцца да нашай нацыі беларускай. Тут і цяпер ён ужо прадстаўніком нашай нацыі з'яўляецца. Тут і цяпер. Хто не, ён сам сабе дае адказ. Не трэба рабіць прымусова гэта. Ён адносіцца да вось гэтай феадал-сацыялістычнай Беларусі, дзе загадалі, ты прыйшоў і зрабіў. Сам ён нічога не будзе рабіць. Канешне, ён не адносіцца да гэтай палітычнай нацыі, таму што ён не цікавіцца палітыкай, ён не ўдзельнічае, і ён не хоча, каб ягоны голас на штосьці ўплываў. Яго гэта не датычыцца. Гэта як у тым анекдоце з 20-го года. Памятаеце, як у аўтазаку едуць, і там
под ногами под лавой дзесьці там ляжаць два скручаныя беларусы, і адзін у другого пытае: слухай, так, а ты хоць за каго там быў, за Бабарыку ці за Ціхановскага, ну, за каго б галасаваў? Я не інтарэсуюсь палітыкай. Ну, вось ён не адносіцца, значыцца, пад лавай два чалавекі. Адзін ужо цікавіўся палітыкай, адносіўся адпаведна да нацыі, а другі не. Ну, это Але нормальны пад працэс. лавай абодва вынулі. Таму лепш цікавіцца такі удзельнічаць, то можна змяніць нешта, таму што ў другім То есть хоць ведаеш за што. нават шансу няма, ў другім выпадку адсутнічае нават шанец такі. Добра, давайте паціху так падыходзячы да завяршэння, але ўсё ж таки, вот глядзіце, ну ўсё ж таки мы займаемся гэтымі нацыябудаўнічымі працэсамі, хоць ужо ўсе там дзесьці дабудаваліся, ужо разбудоўваюцца, можа, глядзіш, і расфармоўваюцца, а мы ўсё яшчэ будуемся. Але вот падчас гэтых працэсаў глобалізацыі, нейкіх трансатлантычных карпорацый, усяго астатняга, а мы ўсё працягваем гэтыя будаўнічыя працэсы, все там думаем, вот зараз мы все ж таки гэтыя нашыя каштоўнасці як сабе вернем, тут табе гісторыя, тут табе культура, тут табе традыцыі, тут табе мова, як адгародзімся нацыянальнымі каштоўнасцямі ад усяго света, яны там некуды, глобалізацыя гэта ўся да Марса разам з Маскам ламанецца, а мы такія сядзім за гэтымі плотам з каштоўнасцяў нацыянальных і такі, а зато у нас по-беларуску. Ці час для гэтага? Вам хочется до Марса ламануцца з Маскам? Ну, без Маска. Добра, без Маска. Я б не хацеў бы нікуды ламашыцца і жыццё сваё змарнаваць на палёт. І на жыццё без Беларусі, ведаеце, мне хацелася... Ну, я умоўна, я казаў пра нейкія касмічныя там далі, там нейкія перспектывы, нейкія вот это. Наша задача, вось краіна маёй мары, моя Беларусь, гэта такая краіна, дзе чалавек захоча жыць, і куды ён прыедзе, з Вільняў, з Варшаваў, Нью-Йоркаў, з Аўстраліі, прыедзе з Нідерландаў, куды ён сам захоча, не прымушаць яго. Я памятаю, у Савіка Шустара Лукашенко прымаў удзел у пачатку 90-х у перадачы з Анатолем Чубайсам. І Лукашенко хваліўся, што да ў Беларусь 30 000 чалавек у год прыязджае, самі едуць. І толькі 2000 з'язджае, і то хтосьці там замуж выйшаў па нейкіх там сямейных прычынах, ён з гонарам гаварыў. А цяпер чаму ён маўчыць? Вось куды яго ФСБ дзяржава прывяла. 30 000 прыязджае ў Беларусь? Можа, 1,5 мільёна з'ехала? Ці болей, нават ужо статыстыкі ніхто не ведае, колькі з'ехала. Хочуць жыць у гэтай Беларусі, гэта краіна для жыцця, як кажуць, для жыцця чалавека, і ўсе мы ведаем імя гэтага чалавека, толькі не будзем называць. І таму... Як вы лічыце, вот мы зараз разважаем пра тое, як нам што там зрабіць для будучага краіны, для нацыянальнай нашай дзяржавы, для нашай гісторыі, культуры, для нас, вот для ўсіх, але вам не падаецца, што вот мы тут, разважаючы пра гэта, можам сутыкнуцца, што калі нарэшце муры рухнуць і мы зможам вярнуцца вот з усімі нашымі здабыткамі, напрацоўкамі, роздумамі і ўсім астатнім, мы прыедзем туды, а нас там не зразумеюць. Нам скажуць, што вы там напрыдумлялі, нейкія нацыянальныя ідэі там нафармулявалі. Вот дзе фармулявалі, туды давайте дуйце, і там з імі рабіце, што хочаце. І з нацыянальнымі ідэямі, і з вашымі праграмамі, якія там ад офіса хто піша, там, ці ад кабінета, ці яшчэ ад чаго. Мы тут самі без вас разбяромся, вы ад нас так ужо адарваліся, што мы адзін аднаго не разумеем. Па-першае, адырвацца то якраз і не трэба. Трэба максімальна кантактаваць з людзьмі, якія ёсць у Беларусі. Паколькі гэтых шляхоў становіцца менш і менш, праз тое, што многія рэсурсы экстрэмісцкімі прызнаюцца, і беларусы не могуць на іх выйсці ў адкрытую, то толькі такія вось прыватныя кантакты даюць добры плён. Альбо не толькі такія кантакты, але найперш такія кантакты даюць добры плён. І мы мусім з імі кантактаваць сапраўды, каб яны не адчувалі нас, што яны там, а мы тут. І мне адна сяброўка так і сказала, мне неяк вырвалася, што вы там, яны кажа, пачакай, дзе мы там? Ты ўжо так адасабляеш, і я падумаў, што сапраўды гэта кепска, гэта неправільна, што я нават падсвядома ў галаве ўжо як бы для сябе расставіў такія акцэнты, што мы тут, яны там. Не, і мы там. Так вось хаця б думкамі мы павінны быць там. І вось гэту Беларусь 2.0, так званую, мы можам будаваць тут і цяпер, але мы павінны і абмяркоўваць з тымі, хто ў Беларусі, і не выкідаць іх з гэтага кантэксту, не пакідаць іх па-за кантэкстам, каб яны былі ўцягнутыя і адчувалі б сваю адказнасць таксама, і што яны таксама ўдзел у гэтым бяруць. Як? Гэта ўжо іншае пытанне, таму што сапраўды за круглы стол сёння складана пасадзіць чалавека з Беларусі, але прыватныя кантакты яны мусяць быць і максімальнымі. Вось такая моя думка, што мы не мусім іх кідаць, трэба чым часцей з імі размаўляць, і што ім цікава, чым яны жывуць, мы павінны гэтым цікавіцца таксама, і мы павінны ведаць праблемы і балячкі
Беларусі, тому што яна ў нас адна, так як кажа Владзімир Некляев, Беларусь яна з кожным у сэрцы, куды б чалавек не паехаў, яна з ім. Я з гэтым згодны. Але я скажу і іншае, Беларусь у нас адна, і яна толькі там, дзе ёсць краіна Беларусь. І іншай Беларусі у нас не было, няма і не будзе, ніколі не будзе яе. Толькі там мы можам пабудаваць сваю нацыянальную дзяржаву, свой дом. І, дарэчы, ідэя нацыянальнага дома – гэта адзінае, што можа аб'яднаць і прыхільнікаў ФСБ Беларусі, ці ФСБ дзяржавы, і нацыянальна-дэмакратычнай Беларусі. Вось гэты наш агульна-беларускі дом, а гэта і ёсць краіна Беларусь. У гэтай краіне Беларусь, нашым агульным доме, дзяржаўная мова, якая і колькі? Ясна, што беларуская мова, і ўсім мовам дадзена свабода на навучанне ў школах, як мінімум ВНУ, калі хоча чалавек, калі ласка, як у Польшчы. Можаце ствараць таксама свае школы, як у Літве. Ёсць беларуская школа. Чым праблема? У любой дэмакратычнай краіне так ёсць. І прыхільнікі ФСБ дзяржавы, яны не разумеюць, што гэта будзе нормай, што гэта нават абмяркоўваць не трэба, бо кожнаму права будзе забяспечана на такой мове размаўляць, на якой ён хоча. Не будзе лукашэнкаўскага падыхода. Гэта пры Лукашэнку так, што закрый рот, а то сядзеш там у турму і не размаўляй па-беларуску. У нацыянальна-дэмакратычнай Беларусі чалавек сам будзе выбіраць. Палітычны рэжым які? Гэта новая Беларусь, это што? Гэта прэзідэнцкая краіна, парламенцкая, анархія, монархія, Вялікае княства 2.0. Я прыхільнік спачатку вярнуць канстытуцыю 94-го года, а далей уже будзем абмяркоўваць. Далей трэба сядаць і размаўляць усім палітычным плыням, разумееце? І мы дамовімся. І, дарэчы, трэба шукаць агульную мову, трэба вучыцца размаўляць. Вось гэтага не хапае таксама нам, беларусам. Таму мы дамовімся. Гэта нават павінна быць адкрытым трошкі пытаннем. Канстытуцыю вярнуць 94-го года – гэта аксіёма. А далей будзем працаваць. Усё прыйдзе. Але з якой нацыянальнай ідэі мы да гэтага будзем ісці? Нацыянальная ідэя ад Алеся Юркойца. Моя ідэя – гэта Беларусь залацістага яснага дня. Беларусь нашай будучыні. Это светлая краіна, у якой кожны чалавек можа раскрыць свае таленты, свае ўменні, і якім кожнаму чалавеку будзе радасна жыць з усмешкай. Як мы вось сёння да канца перадачы усміхацца пачалі, адразу таксама трошкі напружаныя. Я сядзеў, я ж беларус, куды дзенешся ад гэтага. Так і ў Беларусі людзі, ведаеце. Таму чым больш будзем зычыць кожны адзін аднаму беларусы залацістага яснага дня, у нас будзе больш усмешкаў і больш жадання штосьці стварыць такое пазітыўнае, разумееце, которое усіх будзе задавальняць. Беларуская нацыянальна-дэмакратычная ідэя, яна ўсіх прыхільнікаў гатовая прыгарнуць да сябе. Яна не адштурхоўвае, так як лукашэнкаўская ідэя. Пайшлі вон, выедце за мяжу, і мы не хочам вас бачыць, турма вам і вошы. Не, гэта розныя ідэі. Яны проста канцэптуальна супрацьлеглыя. І яны не могуць, на жаль, я раней думаў, можа нейкіх зарасціць трошкі, і элементы ўзяць з адной і з другой. Не, яны як магніт, ведаеце, адштурхоўваецца адзін ад другога. На жаль, не. І чырвона-белы сцяг будзе ў Беларусі адзіным. Чырвона-зялёны, яго рваць не трэба, як гэта рабіў Цісенкоў, калісьці там з Шэйманам. Яго не трэба рваць, яго ў музей пакласці можна. Але як яны навязваюць ярлык там БЧБшнікі, БЧБ, ну так паслухайце, няўжо яны не думаюць, што назад можна сказаць на зялёна-красны, што ЗК. Так лепей пад ЗК сцягам быць? ЗК сцяг, так лепей БЧБ, чым ЗК. Прабачце. Вось такая нацыянальная ідэя ад нашага госця, выдатнага краязнаўца і грамадскага дзеяча Алеся Юркойца. Гаспадар Алесь, вось гэта, канешне, не вышыванка. Думаю, так як храм вам ціснуць на плечы не будзе, тым не менш, вось гэта кашулька ад Еврорады, праграма «Ідэя X» і мяне асабіста, каб вы вось так вот, не адрываючыся ад Беларусі, ад зямлі, ад нашага, так бы мовіць, поля беларускага, да зорак. Недавно в Фейсбуку бачив якраз фотоздимок, дякую вяліке. Йошида Даїча, який на віцьбі у турмі сидів. Ён у Японії, не ведаю, дзе знайшоў трактор беларус, і вось амаль гэты марсіянин сядзіць вось так на тракторы беларус. Я подумал, можа, это Йошида Даіча, уже он же мастак. Дякую вяліке. Дякую вяліке ўсім. До сустрэчы, подписывайтеся на наш YouTube канал, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, ну і... Усім залацістага яснага дня! Вось так вось, жыве Беларусь! Жыве вечна!